Што можа штучны інтэлект? Пра гэта мы гаворым з маім сённяшнім суразмоўцам Сергеем Дубовікам. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Сергей Владимирович, напэўна, далёка не ўсе нашы тэлегледачы ведаюць, што газету маюць вучоныя акадэмікі, акадэміі навук, выходзіць газета. Гэта ж не толькі сучаснасць, а гэта мае сваю гісторыю. Так, Навум Яковлевич, дзякую, што запросілі мяне, дзякую за гэты шанец сустрэцца з вамі і з тэлегледачамі. Справа ў тым, што не магу так пагадзіцца адразу, што не ўсе ведаюць. Ўсё ж такі ёсць у нас свой кантынгент чытачоў, і гэта не толькі супрацоўнікі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, гэта і супрацоўнікі ВНУ, якія выпісваюць газету, і, спадзяюся, яна прыходзіцца даспадобы, калі рыхтуюцца да лекцый, семінарскіх заняткаў. А газета наша нарадзілася ў 79-м годзе, калі святкавалася 50-годдзе Акадэміі навук БССР, і тады ўжо была такая задума, што патрэбна ўсё ж такі у Акадэміі навук свая тыднёвая газета. Яна прайшла вялікі шлях. Ужо у 29-м годзе мы будзем святкаваць паўстагоддзя нашага існавання, нашай плённай працы. Спачатку была і папера не такая, і фармат быў не такі. І мне пашчасціла прыняць гэтую пачэсную пасаду ў 2008 годзе. Такім чынам я ўжо 18 гадоў тут як галоўны рэдактар. І таксама спачатку я прыняў газету, яна называлася «Веды». Потым пайшоў рэбрэндынг, з'явілася добрая папера, на якую і фарбы добра кладуцца. Памянялася канцэпцыя, газета стала больш дынамічнай, з'явіліся новыя рубрыкі. Мы заўжды даем кніжныя навінкі ад выдавецкага дома «Беларуская навука», часткай якога мы зараз з'яўляемся. Першы дэбют у паэзіі адбыўся, як вы сказалі, 22 гады таму назад. Яшчэ раней нават у школе у нас былі зборнікі, якія выдаваліся даволі такі невялікім тыражом, можа там 100-200 экземпляраў. Зараз ужо гэта кнігі выходзяць з такім экземплярам навуковыя. Мяне заважылі, запрасілі, і тады былі публікацыі. Адзін з такіх больш сур'ёзных дэбютаў, гэта была нізка вершаў у 11 класе, якая выйшла ў газеце «Голас радзімы». Пазбіраў туды ўсю сваю лірыку, і пейзажную, і інтымную. А потым ужо ў студэнцтве я прыходзіў у часопіс «Маладосць», і дзякуючы таму, што Віктар Гардзей, вядомы наш паэт, убачыў, разгледзеў здольнасці, падкрэсліў іх і забраў у друк менавіта спробы хоку, спробы белых вершаў. Яшчэ было вельмі прыемна пабачыць потым сваё прозвішча ў артыкуле Раісы Андрэевны Баравіковай, якая за год назбірала ўсе маладыя прозвішчы, якія друкаваліся, і мне пашчасціла таксама ўжо зіхаціць на старонках Савецкай Беларусі ў той час. А потым захлынуў мяне гэты вір журналістыкі. Патрэба у напісанні вершаў перарасла ў публіцыстыку, а зараз можа так сказаць, што нейрасеткі і штучны інтэлект выклікаў нейкі рэнесанс, бо з'явіліся новыя магчымасці. За штучным інтэлектам павінен стаяць чалавек, таму што сам па сабе, калі штучны інтэлект будзе выбіраць, гэта досыць небяспечна. Все-таки чалавек павінен, я думаю, кіраваць штучным інтэлектам. І калі гаварыць пра творчасць, калі гаварыць пра вяртанне да паэзіі, якім чынам тут дапамог штучны інтэлект? Самае галоўнае, мы ж з вамі павінны ведаць, што мы атрымаем на выхадзе, што мы ад яго патрабуем, што хочам. І ўсё гэтае, яно хаваецца ў так званым промпце, так званае інжынірынгавае заданне, дзе мы апісваем тэмп, рытм, вакал, моцнасць голасу, хто гэта будзе спяваць, жанчына, дзяўчына, мужчына, можа дзед стары, а можа гэта і хор.
кожны інструмент трэба прапісаць, што гэта будзе. У нас ёсць нейкая перавага у паэтаў, у пісьменнікаў, у журналістаў. Ёсць перавага над іншымі, бо мы можам дэтальна апісаць тое, што мы хочам атрымаць. Мы малюем словам. Ну, то есть штучны інтэлект ужо выконвае заданні. Калі вы дэталёва ўсё распісалі, то і будзе лепшы вынік. Калі нават у вас не атрымліваецца дэталёва распісаць, вы можете папрасіць сказаць, што, напэўна, я хачу сярэднявечную баладу пра беларускі замак, апісаць яму легенды гэтага замка, як я недавно рабіў, хачу, каб пра нашу Беларусь даведаліся англамоўныя слухачы. Ён піша тэкст, вы потым рэдагуеце, глядзіце, ён не піша на 100% ўжо адразу шэдэўр. Трэба працаваць, трэба перапрашаць яго, трэба зноўку ставіць іншыя заданні, і калі ўжо у вас тут ўсё кампраміс, тады можна запускаць на спяванне. Ну, для нас можна паспяваць? Для вас, ну, давайте праспяваем. Справа в том, что зараз раблю такі ініцыятыўны альбом да года беларускай жанчыны, дзе кожная песня гэта асобнае імя і гэта асобная гісторыя. І вось нядаўна была гісторыя пра хлопца, які не мог дайсці да хаты. Ну, я ўжо дамыслю, што, пэўна, ён шоў увечары, што, пэўна, заробак нёс, пэўна, можа, там гэта адзначыў гэтае свята. І дзяўчына думаецца, што давяла. І ў мне выспела Настя песня. І у прыпеве там спяваецца: «Настачка, Настася, давяла да хаты, данеслі заробак, буду я багаты, як буду багаты, да цябе вярнуся, засылаю свата, можа я жанюся». Пакуль мы з вамі пойдзем у студыю, пакуль распяваемся, пакуль прыдумаем всё гэта, колькі часу заходзіць. І людзі кажуць, што на одну песню можа і месяц пасядзець у студыі, заўтра можа і за 2 недзелі укласціся. А калі у нас з вами ёсць промпт патрэбны, калі ёсць добры верш, бо верш гэта, я думаю, вы самі са мной пагадзіцеся, гэта матэматыка. Мы з вами, калі пішам верш, мы лічым, колькі складоў, каб памер не збіўся, бо стракатыя вершы вельмі цяжка спяваць штучнаму інтэлекту, і менавіта таму ён вельмі добра спявае вершы нашых класікаў. Так, ёсць праблемы з вымаўленнем некаторым, можа і чэй не так праспявае наш не па-беларуску, можа і мяккасці дзесьці не хапае, можа і гэ не такое, але, скажам так, за той год, які прайшоў, за 1,5 гады, колькі я займаюся, всё лепей. Сергей Владимирович, ну вось калі мы гаворым пра тое, што якую небяспеку нясе штучны інтэлект, вось вы так абмалявалі прыгожа, ўсё добра, а што значыць не будзе ансамбляў, не будзе спевакоў, можна проста штучны інтэлект можа замяніць і спевакоў, і ансамбль, і вот народзіцца музыка, народзяцца хіты, які без удзелу прафесійных музыкаў. Я запытаўся ў калег, ці гатовы яны браць, напрыклад, нават і мае нейрапесні, які праспяваў штучны інтэлект, на мае вершы аўтарскія па-беларуску. Адна калега выйшла: «Ой, не, толькі жывое, мы толькі за гэта не». Другая калега бярэ слово: «Ведаеце, не ўсё так адназначна, у нас ёсць спробы, калі мы ўводзілі нейрадзіджэя, калі замест дыктара ўжо штучны інтэлект у эфір выдаваў тое, што аўтары набралі на клавіатуры». Вось, гэта, бачыце, ўжо пацяпленне пайшло. А потым яшчэ адна калега ўзяла слово і сказала, што, ну, ввогуле, я калі гляджу розныя чарты, хіт-парады, і заўважаю, што менавіта творы зараз пакрысе ідуць на стрымінгавых платформах розных музыкальных уверх. Але ж я, напэўна, не буду лічыць, што толькі штучны інтэлект усё захопіць. Калі будуць выдатныя песні ад нашых розных родных выканаўцаў, то яны таксама будуць спрымацца. Пакуль што мы ідзем на хвалі хайпу, на хвалі моды, але ж пакрысе ўжо цікавасць да нейрапесень, менавіта ў сеціве, яна, лічу, што сціхае. Вось, напрыклад, у нас на лекцыі па штучным інтэлекце, такая лекцыя-канцэрт у нас была, супрацьвагу маім
Песням былі якраз такі жывыя выканаўцы і маладыя з мінскага дзяржаўнага каледжа мастацтваў. І кіраўніца там сказала ўсё толькі жывое. Гэта ўсё падобна на нешта. Ну што падобна? Падобна, але не тое ж самае. Ну што ж, пачакаем, напэўна, далейшага развіцця падзей і як гэта складзецца ў жыцці далейшым, але ўсё-такі, ну, я думаю, што вот живое человечее слово, живое человечее сердце, конечно, заменить тяжко. Мы проводили такі эксперымент з дырэктарам інстытута мовазнаўства Ігорам Лявоновичем Капыловым напярэдадні аднаго з тыдняў родных моў. Ён кажа: а давай вось проста загадаем, хай штучны інтэлект напіша песню пра інстытут мовазнаўства. Задалі, і ён пачаў спяваць тэкст з Вікіпедыі. І гэта атрымалася так: Інстытут мовазнаўства Акадэміі навук Беларусі, першы з 3 інстытутаў, што былі калісь, і далей. Таксама прасілі і пра самога Ігора Лявоновича напісаць. Ён там ужо эпітэтамі сыпаў, але ўсё гэта не ў склад і не ў лад атрымалася. І нават калі зараз бярэш больш сучасныя моўныя мадэлі штучнага інтэлекта, яны рыфмуюць добра. Лепш, як было, намнога лепш. І, скажам так, гэта ўзровень, ну, можа, шкаляра дакладна, можа і студэнта. Вы цікавіліся фантастыкай і чыталі творы фантастаў. І у многім некаторыя, вот, напрыклад, браты Стругацкія, гэта не столькі фантастыка, сколькі роздум і філасофія, там і гэтак далей. Але вы звярталі ўвагу на тую навуковую фантастыку, якая прадбачыла нейкія навуковыя адкрыцці. Калі б я не цікавіўся фантастыкай, я, можа, ў навуцы бы не працаваў бы. Бо менавіта прага да новых адкрыццяў, менавіта жаданне спазнаць, спасцігнуць штосьці новае, тэхналагічнае, ну і гуманітарнае таксама. Гэта было закладзена ў дзяцінстве і выхавана класікай сусветнай фантастыкі. Давайте звернемся на 100 гадоў наперад. Намалюйце, калі ласка, вот картинку 22-го стагоддзя, сакавік. Будынкі высачэзныя, шкло, сталь, штучны інтэлект паўсюдна. Мы ўжо маем з вами разумны гадзіннік, ўжо разумныя акуляры ёсць. Я думаю, што яны будуць нават аўтаматычна падстрайвацца пад наш зрок. А можа, і акуляраў гэтых не будзе, бо я шчасліва пазбавіўся іх. Я адхадзіў 30 гадоў в акулярах. І дзякуючы камп'ютарным тэхналогіям, дзякуючы лазернай карэкцыі зроку, я зараз бачу вас намнога лепей, чым бачу 30 гадоў таму. Электрамабілі, бачыце, яны ўжо ўвайшлі ў наш звыклы рух жыцця. Далі Бог, яны падымуцца ўверх, у неба. Зараз ужо ёсць першыя праекты таксі, якія лятаюць. Ось, але гэта больш падобна да тых квадракоптараў, яны толькі больш вялізазныя. Ось, што яшчэ? Ну, напэўна, будуць нейкія крокі наперад у касмічнай сферы. Можа, мы ўсё ж такі дабярэмся да месяца, а можа, дабярэмся і далей да самага Марса. Але ж зараз скажуць, што тыя каланісты, што паляцяць, это будзе квіток у адзін канец. Але ёсць смелая. А бібліятэка, кніга папяровая застанецца. Нікуды яна не падзенецца, застанецца. Я думаю, можа, будуць выкарыстоўваць новыя фарбы, новыя матэрыялы, якія будуць неяк так закаляць паперу, бо калі мы звернемся да некаторых кніг, бачым, што і ёсць грыбок нейкі, і клея падцёкі бываюць. Вось, таму, калі рабіць кнігу, то на стагоддзе. Я думаю, нікуды яна не дзенецца, і бачыце, як зараз інтэрнэт штарміць. І электрычнасць можа прапасць, і інтэрнэт заглючыць, і сувязь можа то быць, то не быць. А газета, кніга, яна з намі заўжды. І нішто не заменіць ляжанне ў цёплым ложку, ні са смартфонам, ці планшетам, які будзе свяціць сінім не вельмі бяспечным светам у нашай вочы. А менавіта папера, яе пах, які, калі можна так выразіцца, параўнаць з тым пяшчотным пахам роднага хлеба,
на стале. Вось. Ёсць у гэтым нейкая магія. І якраз такі я вам ужо казаў, што калі ты адкрываеш кнігу, пачынаеш паглыбляцца, ну гэта таксама нейкі такі трансавы стан. Калі ты поўнасцю пагружаешся нібыта ў сне ў гэты сюжэт, не заўважаючы нічога, што адбываецца навокал. Ну, ось, это, як называюся раней, кнігу чытаеш запоем. Я думаю, такое яшчэ будзе. Ну что ж, вы добавили оптимизму. Дякую вам за гэта, за ваши думки. И я нагадаю нашим телегледачам, што сённяшнім маім госцем і суразмоўцам быў галоўны рэдактар газеты «Навука», паэт, выканаўца сваіх уласных песень Сергей Дубовік. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.